Хвала Христу, вітаю сардэчна. 18-й звычайны тыдзень, чацвер. І кароткая рэфлексія на тэму сённяшняга Евангелія. Евангелія паводле Матвея. Калі прыйшоў Езус у межы Цэзарэі Філіпавай, запытаўся ў сваіх вучняў, кажучы: «Кім лічаць Сына Чалавечага?» Яны ж адказалі: «Адны Янам Хрысціцелем, другія ж Іллёю, а іншыя Ераміем, ці адным з прарокаў». Ён сказаў ім: «А вы кім лічыце мяне?» Адказваючы, Сымон Пётр сказаў: «Ты Христос, Сын Бога Жывога». Тады Езус сказаў яму адказ: «Шчаслівы ты, Сымоне, сыне Ёны, бо не цела і кроў адкрылі табе гэта, але Айцец мой, які ў нябёсах. Я кажу табе, што ты, Пётр, скала, і на гэтай скале я пабудую касцёл мой, і брамы пякельныя не перамогуць яго. Я дам табе ключы валадарства нябеснага, і што звяжаш на зямлі, тое будзе звязана ў небе». Тады загадаў вучняў, каб нікому не расказвалі, што ён Христос. З таго часу пачаў Езус адкрываць вучням сваім, што ён павінен ісці ў Іерусалім і шмат выцерпець ад старэйшын, першасвятароў і кніжнікаў, і быць забітым і на трэці дзень уваскрэснуць. Адвёўшы яго ў бок, Пётр пачаў дакараць яго, кажучы: «Пане, няхай ад мяне цябе гэта, няхай так не здарыцца». Ён жа, павярнуўшыся, сказаў Пятру: «Адыдзі ад мяне, сатана. Ты для мяне спакуса, бо думаеш не пра тое, што Божае, але пра тое, што чалавечае». Цікавы фрагмент, які апісвае сутнасць іерархіі у хрысціянскай супольнасці, у царкве, у касцёле. Хто для мяне Езус? Калі Пётр прамаўляе пад Божым натхненнем, Ісус называе яго шчаслівым і дае яму ўладу кіравання ў касцёле. І ўказвае, на чым абапіраецца непераможнасць касцёла: на трыванні ў натхненні Божым, на імкненні і адвазе абвяшчаць праўду Божую. І вельмі знакава, што калі Христос абвяшчае аб сваім цярпенні і смерці, фармальную прычынай якой быў яго канфлікт з моцнымі гэтага свету, з уладаю, як духоўнай, так і светскай. А Пётр адгаворвае яго, то Езус тут жа яшчэ хвілінку таму гаварыў, што Пётр шчаслівы. Цяпер ён гаворыць: «Адыдзі ад мяне, сатана. Адыдзі ад мяне, сатана». І паказвае, што іерарх, которого ён нават толькі што ўстанавіў, можа думаць у катэгорыях гэтага свету, можа спакусіцца выгадамі матэрыяльнымі ці імкненнем да нейкай такой бяспекі на гэтым свеце і стацца далёкім ад праўды Божай. Здаецца мне, і таксама мы цяпер у нашым Беларусі гэта бачым, як многія іерархіі, мітрапаліты адракаюцца ад цярпення, которое приближае да Христа, і спакушаюцца выгадаю і утульнасцю, якая ад Христа аддзяляе. Божа, дай адвагі хрысціянскім іерархам абвяшчаць тое, што ад цябе паходзіць, а не ісці за людскімі выгадамі, не прыкрывацца шаблонамі царква па-за палітыкай,
але называць рэчы па імёнах, гвалт гвалтам, хлусню хлуснёю. Дапамажы ім бараніць слабых і не баяцца тых, хто моцны ў вачах гэтага свету. Амен.